Сярэднія заробкі моцна абваліліся. На Гомельшчыне чакаюць вялікую паводку і тэрмінова будуюць дамбы. Навошта ў Менску перакрыюць Віслач і колькі беларусаў пацярпелі за дапамогу Украіне і загінулі, змагаючыся за незалежнасць нашай паўднёвай суседкі. Гэта праграма Белсат онлайн, і мы пачынаем. Дата, якую немагчыма забыць. Сёння 4-я гадавіна пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Гэты крывавы шлях пачаўся ў тым ліку і з беларускай зямлі. 4 гады таму Александр Лукашенко абяцаў, што з нашай тэрыторыі танкі не паедуць. Але менавіта з поўначы расійскія калоны рушылі на Кіеў, які Пуцін спадзяваўся захапіць за 3 дні. Президент Украины Владимир Зеленский записал кранальный заворот, показавший той самый бункер на Банковой, где у першие дни войны прымаліся лёсавызначальныя рашэнні. Замест кветак оккупантов сустрэлі кулями. По ўсёй Украине стояли чэргі ў военкоматы. Зеленскі нагадаў, які каласальны шлях прайшла краіна. Ад першых мольбаў аб зброі да ўласных дальнабойных ракетаў. Украіна выстаяла ў Бучы, Ірпяні і Марыуполі, а сёння здольная праводзіць аперацыі на кшталт Курскай. Президент падзякаваў кожнаму ваяру і кожнай сям'і за вытрымку. Сёння Украіна пераадольвае, бадай, самую цяжкую зіму ў сваёй гісторыі. Але, як сказаў Зеленскі, да вясны менш за тыдзень. Пуцін не зламаў украінцаў і не дасягнуў сваіх мэтаў. Галоўная задача застаецца нязменнай – заваяваць справядлівы мір і захаваць незалежнасць, якую дагэтуль спрабуюць растаптаць танкамі. За 4 гады паўнамаштабнай вайны і 12 гадоў з пачатку расійскай агрэсіі больш за 1000 беларусаў прайшлі праз фронт. Колькасць тых, хто аддаў жыццё за нашу і вашу свабоду, набліжаецца да 100 асобаў. Шмат якія імёны застаюцца таямніцай, каб абараніць іхных сваякоў ад рэпрэсіяў на радзіме. У гэтым годзе на вайне загінуў Алексей Лазараў з пазыўным «Вуш», былы малады кандыдат у дэпутаты, які абраў шлях штурмавіка. Летась не стала Марыі Зайцевай, якая прайшла шлях ад пратэсту ў Менску да снайперкі інтэрнацыянальнага легіёну. Беларусь памятае кожнага, ад першага героя Украіны Міхася Жизнеўскага да заснавальніка Белага легіёну Міраслава Лазоўскага. Тут і 20гадовыя хлопцы, як Міхась Шавельскі, які загінуў, ратуючы параненага, і дасведчаныя ваяры, як Іван Брэст-Марчук і Эдуард Лобаў. Імёнамі беларускіх герояў ужо называюць вуліцы ў Бучы і Хмельніцкім. Беларускія добраахвотнікі ваююць у палку Каліноўскага, 3-й штурмавой брыгадзе і іншых частках збройных сілаў Украіны. Нашыя ваяры заўжды нагадваюць, шлях да вызвалення Беларусі ляжыць праз перамогу Украіны. Вечная памяць героям, якія абралі гонар замест маўчання. Азнаёміцца з гісторыямі беларускіх ваяроў, якія загінулі ў барацьбе за незалежнасць Украіны і Беларусі, вы можаце на старонцы Белсату ў матэрыяле Макара Мыша. Да 4-й гадавіны вайны праваабарончы цэнтр «Вясна» агучыў жахлівыя лічбы. Як мінімум 403 чалавекі засуджаныя ў Беларусі за салідарнасць з Украінай. Больш за палову з іх кінулі за краты паводле артыкулаў аб спрыянні экстрэмізму, а 41 чалавек атрымаў тэрмін за акт тэрарызму за спробы спыніць расійскія эшалоны на чыгунцы. Самай гучнай масавай крымінальнай справай апошняга года, звязанай з Украінай, праваабаронцы называюць справу Гаюна. Пасля ўзлому праекту ў лютым 25-го года сілавікі затрымалі 183 асобы. Людзей судзяць проста за тое, што яны фіксавалі перамяшчэнне расійскай вайсковай тэхнікі і паведамлялі пра гэта ў бот маніторынгавай групы. Рэжым бязлітасна помсціць і добраахвотнікам. Васіля Верамейчыка засудзілі на 13 гадоў зняволення, а Васіля Грачыху на 5. Пад каток рэпрэсіяў трапляюць і украінцы. Як мінімум 5 грамадзянаў Украіны адбываюць тэрміны ў палітычных справах, а яшчэ дзясяткі абвінавачаныя ў шпіянажы. Сярод асуджаных 71 жанчына. Часта падставу для крымінальнай справы становяцца нават невялікія данаты на падтрыманне палка Каліноўскага ці збройных сілаў Украіны. Рэжым Лукашэнкі кваліфікуе матэрыяльную дапамогу як фінансаванне вайны, пакідаючы за кратамі сотні людзей, чыя віна паводле акупацыйных уладаў толькі ў жаданні дапамагчы суседзям у барацьбе за свабоду. Пасля снежаньскіх прэміяў сярэдні заробак у Беларусі традыцыйна пайшоў уніз. Паводле звестак Белстату, у студзені ён склаў 2757 рублёў, што на 356 рублёў менш за папярэдні месяц. Калі адмінусаваць падаткі, то на рукі беларус у сярэднім атрымаў каля 2371 рубля.
Самыя высокія доходы застаюцца ў Менску і ў сферы IT, а вось у адукацыі заробкі дагэтуль не дацягваюць нават да 2000. Геаграфічны разрыў таксама ўражвае. Сталіца апярэджвае Магілёўскую вобласць амаль на 1500 рублёў. Эканамісты супакойваюць, што гэта сезонны адкат, аднак для гаманцоў беларусаў такое падзенне аказалася вельмі адчувальным. А Менск пачынае рыхтавацца да унікальнай аперацыі пракладвання тунэляў трэцяй лініі метро проста пад Свіслачу. Таму рэчку давядзецца перакрыць. Гэта неабходна для злучэння станцыі Юбілейная плошча з будучай станцыяй Пярэспа. Работы разгортваюцца ў ваколіцы гасцініцы «Юбілейная» і ўзбярэжнай каля праспекту Пераможцаў. Падрыхтоўка ўжо пачалася. Пляцоўкі агароджаная, прыгнаная цяжкая тэхніка, а праспект блізу будоўлі завужаны. Актыўная фаза з перакрыццём ракі чакаецца найбліжэйшым часам. Пракласці тунэль пад вадою наўпрост немагчыма. Ёсць рызыка прарыву і затаплення. Таму інжынеры выкарыстоўваюць метад бетоннай падушкі. Свіслач падзеляць шпунтавай агароджу напалам. Узровень вады панізяць, на дно пакладуць маналітную жалезабетонную пліту таўшчынёю 50 сантыметраў. І толькі пасля гэтага буравы шчыт пройдзе пад ракою на глыбіні каля 5 метраў, будучы абароненым гэтым бетонным панцырам. Гэта адзін з самых складаных этапаў будаўніцтва зеленалужскай лініі, што патрабуе змены схемы руху транспарту ў цэнтры гораду. Сёння ў сталіцы будзе шмат пажарнай тэхнікі. У электрадэпо Маскоўскай, што на вуліцы Фабрыцыуса, пройдуць супольнае вучэнне МНС і Менскага метрапалітэну. Ратавальнікі адпрацуюць дзеянні ў выпадку надзвычайных сітуацый у падземцы. Чакаецца прыбіццё да будынку дэпо розных тыпаў аварыйна-выратавальнай тэхнікі. Адміністрацыя метро просіць менчукоў і гасцей сталіцы захоўваць спакой і з разуменнем паставіцца да планавых захадаў. Беларусь рыхтуецца да аднаго з самых цяжкіх паводкавых сезонаў за апошнія гады. Плюсавая тэмпература і рэкорднае назапашванне снегу ствараюць крытычную сітуацыю. У выпадку неспрыяльнага сцэнару пад ваду можа пайсці кожны другі рэгіён краіны. А гэта сотні вёсак і садовых таварыстваў. Традыцыйна самы складаны стан на Гомельшчыне. З берагоў могуць выйсці рэкі Прыпяць, Сош і Дняпро. У Добрушы вада ўжо ўшчыльную падышла да жылых дамоў. Каб выратаваць людзей у раёне населеных пунктаў Чонкі, Паляна і Сеўрукі, у экстранным тэмпе дабудоўваюць дамбу. Яе гатовасць ацэньваюць у 80%. Ратавальнікі працуюць у рэжыме павышанай гатовасці. У Гомлі разгортваюць спецыяльныя пасты Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Сфармаваны спіс аб'ектаў для тэрміновага адсялення жыхароў. Паралельна ідзе барацьба з сталымі водамі. Адмыслоўцы паскараюць прачыстку меліярацыйных каналаў, каб пусціць ваду ў абыход падворкаў. Сацыяльныя сеткі ўжо запаланілі кадры з Палесся, дзе дарогі ператвараюцца ў рэкі. Міністр надзвычайных сітуацыяў Вадзім Сіняўскі заклікае не панікаваць, але быць гатовымі. Пік паводак чакаецца ў пачатку сакавіка. Беларусам, якія жывуць каля буйных рэк, раяць загадзя паклапаціцца пра каштоўныя рэчы і быць на сувязі з мясцовымі службамі. На гэтым мы сёння ставім кропку. Падпісвайцеся на наш канал і пішыце каментары. Але не забывайцеся пра сваю бяспеку. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.